Поважанные наведвальники, экспозиции нашего музея можно поделить на два типа. Быт наших земляков и документы сведчаць. Я познайомлю вас першым разделам. Для селяніна заўсёды было цяжка здабыць прадметы хатняга абыходу, таму яны вымушалі рабіць іх сваімі рукамі. У экспозіцыі нашага музея ёсць цэбер. У ім нарыхтоўвалі ежу для хатняй жывёлы. Лопата для выпечки хлеба, молотильный цеп, вилы. Часто конской вопры, хомут и дуга, маслобойка, вали вершки у сметаны. Горшки глиняные и чугуны. Яны знаходзіліся ў жаночым куце. Подстрэчнікі для пабудавання жылля. Добрым гаспадаром быў той, хто маў дома змалодзельню. З дапамогай двух жон. Ёсць яны і ў нашым музеі. Сорочка мужчынская. Яна дапамагала селяніну не ўспрэць пры жары. Яна лічыцца экалагічна чыстым адзеннем. Яшчэ ёсць лапці. Іх мог селянін плесці самі справы. Не здарма на п'янага мужика гаварылі. Ён такі п'яны, што не можа сплесці сабе лапці. Яшчэ ёсць у нашым музеі чаравічкі. Гэта было вялікай роскашу маць чаравічкі. Яшчэ і кожаныя. У нас ёсць яшчэ жалезны прас, драўняны прас, два сукалы, куфар. Нам расказала Мороз Лідія, як яна трымала высока голову на ўласным вяселлі. Яго зрабілі у Давыдгарадку. Яшчэ ў нашым музеі ёсць калыска. У кожнай хаце была калыска. За гэта яе вешалі на балку у хаце і калывалі дзіця. Яе пусту нельзя было калыхаць, таму што лічылася, што дзіця будзе плакаць. Зімовым вечарам жанчына, седзячы на канапе, сукала воўну, кудзелю, каб забяспечыць сям'ю адзеннем. Яшчэ яны ткалі ручнікі, сурвэткі, макаткі. У кожнай хаце ў красным куце вісела ікона. Яна перадавалася з пакалення ў пакаленне. А зараз, паважаныя наведвальнікі, перайдзем да другога раздзелу.